Што Лукашенко прапанаваў Додзіку і кім аказаліся затрыманыя на мяжы дыверсанты. Трагічны працяг жахлівай гісторыі Зоршы і новыя забароны ад генпракурора шведа. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко сёння сустракаўся з Додзікам. Кіраўнік Рэспублікі Сербскай у складзе Босніі і Герцагавіны Міларад Додзік днямі прыехаў у Мінск, а сёння яго прывезлі ў Палац Незалежнасці. Рэспубліка Сербская – гэта адно з трох утварэнняў балканскай дзяржавы памерам з Гродзенскую вобласць і населеная пераважна сербамі. Додзіка Лукашенко назваў сваім сябрам і прапанаваў яму ўсё, што спадабаецца ў Беларусі. Если вам подходит что-то в Беларуси в плане технологий, прочих вопросов в сельском хозяйстве, в промышленности, здравоохранении, вы интересуетесь этим, мы всегда рады оказать вам помощь и поддержку. Гость не застаўся ў баку ад кампліментаў і назваў Лукашенку не проста сябрам, а нават братам. Міларад Додзік паабяцаў прыкласці намаганні, каб Боснія і Герцагавіна не далучылася да санкцый супраць Беларусі. Ужо пасля сустрэчы гость працягнуў сыпаць кампліментамі перад журналістамі. Ваш президент – это живая легенда. Он свидетель тех трудных времен, через которые проходили в Беларуси русские и сербы. Усе выходныя беларуская прапаганда раскручвала гісторыю з затрыманымі на ўкраінскай мяжы дыверсантамі. Нагадаем, што ў пятніцу, выступаючы на нарадзе Белкапсаюзу, Лукашенко расказаў пра контртэрарыстычную аперацыю ў Лельчыцкім раёне. Па яго словах, там затрымалі грамадзян Украіны і Беларусі, якія перакідвалі праз граніцу выбухоўку для здзяйснення тэрактаў на тэрыторыі Расіі. Пасля гэтага затрыманых паказалі лукашэнкаўскія тэлеграм-каналы. Імі аказаліся украінцы Сергей і Павел Кабарчукі, а таксама беларус Віталій Ласюк. Па апублікаваных фота было складана паверыць у тое, што на іх людзі, якія пад кантролем спецслужбаў, нешта рыхтавалі. І першыя падазрэнні аказаліся недарэмныя. 53-гадовы берасцейц Ласюк у соцсетках апошнім часам публікаваў у лайкаў матэрыялы, якія падтрымліваюць вайну ва ўкраіне, праслаўляюць рускі свет і хваляць лукашэнкаўскіх сілавікоў. Таксама ён удзельнічаў у мерапрыемствах кшталту несмяротнага палка. Падчас затрымання КДБ паказала рэч у Ласюка, і, як аказалася, на дыверсію берасцейц пайшоў з малітоўнікам і ружовымі дзіцячымі нажніцамі. Біяграфія Кабарчукоў не менш цікавая. Яны прафесійныя кантрабандысты. Яшчэ ў 2017 годзе Паўла Кабарчука прыцягвалі да адказнасці за незаконнае перасячэнне мяжы з Беларуссю. Цяпер жа бацька і сын наогул знаходзяцца пад следствам ва ўкраіне. Іх падазравалі ў кантрабандзе наркотыкаў арганізаванай групай, за што на радзіме ім пагражала да 12 гадоў турмы. На волю Кабарчукоў выпусцілі пад заклад, але справа не закрытая. 21 лютага мусіць адбыцца новае пасяджэнне. Але, падобна, сядзець украінцам давядзецца ў іншай краіне. Ці даверыла б СБУ адказную справу двум кантрабандыстам пад следствам і беларускаму адэпту рускага свету? Вельмі сумнеўна. Ды і да таго, што КДБ выдае за выбухоўку, ёсць шмат пытанняў. Эксперты Байпола лічаць, што на відэапрапаганды муляжы, а кампаненты да псеўдавыбухоўкі ўяўляюць сабой нейкую зборную салянку. Магчыма, пра Кабарчукоў і Ласюка лукашэнкаўцы ў хуткім часе забудуцца, як гэта было ў выпадку са шматлікімі іншымі справамі, але калі гісторыя атрымае працяг, мы абавязкова пра гэта раскажам. 166 ахвяр за 16 гадоў. Пачаўся суд над выхавацелем дзіцячага садка ў Шуміліне. Мужчыну затрымалі год таму па падазрэнні ў гвалце супраць дзяцей. Ён здымаўся на відэа, на камп'ютары мужчыны знайшлі больш за 400 гігабайт забароненага кантэнту. Пацярпелымі прызнаныя 166 дзяцей, якіх гвалцілі на працягу 16 гадоў. Таксама расследуецца справа супраць загадчыцы дзіцячага садка, якую абвінавачваюць у бяздзейнасці. Жанчына ігнаравала падазрэнні бацькоў супраць выхавацеля злачынцы. Памятаеце жудасную гісторыю Зоршы, дзе шматдзетная маці забіла сваіх 4 дзяцей. У пятніцу ўвечары жанчына памерла ў бальніцы. Нагадаем, што 14 лютага ў доме па вуліцы Завадскага былі знойдзеныя целы 4 непаўналетніх з прыкметамі гвалтоўнай смерці. Пасля забойства іх маці, 36-гадовая Ірына Куранкова, спрабавала скончыць жыццё самагубствам, але ў той дзень яе ўратавалі. Аднак праз 2 дні жанчына сканала ў рэанімацыі.
Планы і правалы сілавікоў. Генпракурор швед разгаварыўся і анансаваў новыя забароны. Генпракуратура падрыхтавала законапраект аб адказнасці за прапаганду нетрадыцыйных стасункаў, child-free, гэтак далей. Пакаранне пакуль плануецца адміністрацыйнае, то бок тым, каго палічаць вінаватымі, будуць даваць штраф альбо суткі. Але галоўнае пытанне, як сілавікі будуць трактаваць гэты закон. Руху child-free, напрыклад, проста не існуе. Гэта не нейкая арганізацыя, а проста людзі, якія па тых ці іншых прычынах вырашылі не заводзіць дзяцей. Выходзіць, цяпер, калі пахваліцца, як добра жыць без нашчадкаў, то можна будзе загрымець на акрэсціна. Ды і нетрадыцыйныя стасункі. Гэта што канкрэтна? Той жа Лукашенко, які не развёўся, але жыве асобна ад жонкі і сам выхоўвае сына ад нейкай таямнічай жанчыны, гэта традыцыйныя стасункі? Карацей, пытанняў шмат. Таксама швед расказаў, колькі чалавек змагла вярнуць у Беларусь так званая камісія па вяртанні. Усяго толькі каля 10. Паводле яго словаў, за час працы камісіі на разгляд паступіла 150 заяў, але з іх разгледзелі толькі 37. У выніку ў Беларусь вярнуліся толькі каля 10 чалавек, прычым большай палове яшчэ і давялося публічна каяцца. Працу камісіі працягнулі і на гэты год, і па словах шведа, сёлета паступіла ўжо 12 заяваў. Таксама ў планах Андрэя Шведа пазбаўлення беларускага грамадзянства тых палітычных супернікаў Лукашэнкі, супраць якіх ужо вынесеныя завочныя прысуды. Гэта, па словах генпракурора, дазваляе сілавікам ставіць пытанне аб канфіскацыі маёмасці і прыняцці іншых мераў ажно да пазбаўлення грамадзянства. Праца ў гэтым кірунку будзе сілавікамі працягвацца. Былога кіраўніка Губазіка, які страляў падлеткаў, Лукашенко зрабіў генералам. Ён падпісаў указ аб прысваенні палкоўніку Андрэю Паршыну званні генерал-майора. Пасля таго, як у 21 годзе Мікалая Карпянкова павысілі да намесніка міністра, Паршын стаў кіраваць галоўным управленнем па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Пры ім Губазік канчаткова трансфармаваўся ў палітычную паліцыю, якая рэпрэсуе праціўнікаў Лукашэнкі, а пазней і тых, хто выказваецца супраць вайны і расійскай агрэсіі ва ўкраіне. У красавіку 22 года Паршына перавялі ў дэпартамент забеспячэння аператыўна-вышуковай дзейнасці. Праз некаторы час палкоўнік трапіў у скандал, калі ў двары свайго дома ў цэнтры Мінска ён спрабаваў разагнаць кампанію падлеткаў, але атрымаў адпор. Гаварылі, што Паршын нават атрымаў страсенне мазгоў. У выніку міліцэйскі начальнік дастаў газавы рэвальвер і стрэліў у непаўналетняга, параніўшы яго ў нагу. За стральбу сярод белага дня Паршын не толькі не панёс ніякай адказнасці, але і амаль праз 2 гады атрымаў пагоны генерала. І яшчэ адно павышэнне для ўдарніцы палітычнай працы. Александр Лукашенко прызначыў суддзёй Вярхоўнага суда Дзіну Кучук. Пераход на наступную прыступку кар'ернай лесвіцы яна зрабіла ў тым ліку прысудамі па палітычных справах у мінскім гарадскім судзе. На рахунку Кучук у прыватнасці па 10 гадоў калоніі палітолагам Валерія Касцюговай і Тацяне Кузінай. За некалькі дзён да указу Лукашэнкі суддзя агучыла вырак заснавальнікам байпола. Александр Азараў ад Кучук атрымаў завочны прысуд у 25 гадоў калоніі. Беларуская чыгунка парадаксальна растлумачыла, чаму з мінскага вакзала знікла англійская мова. Месяц таму менчукі заўважылі, што на электронных табло галоўнай станцыі Беларусі і за стужкай пазаляплялі англійскія словы. Яны накіравалі ліст у беларускую чыгунку з просьбай патлумачыць, як замежным турыстам арыентавацца на вакзале. БЧ за подпісам начальніка Андрэя Якабсона дала вось такі адказ. Цытата. Чыгуначны вакзал не з'яўляецца турыстычнай славутасцю і выкарыстанне замежных моваў для інфармавання грамадзян на ўказаным аб'екце не абавязковае. Канец цытаты. Тое, што месцы найвышэйшай канцэнтрацыі замежных турыстаў у Беларусі лічацца не турыстычнымі, нонсенс для ўсяго свету. З аднаго боку, улады спрабуюць бязвізам завабіць у краіну хоць кагосьці, а з іншага робяць усё, каб адпудзіць тых, хто хацеў бы прыехаць у Беларусь. У Беларусі зрабілі сваю локшыну хуткага прыгатавання. Але да назвы ёсць пытанне. Барысаўскае прадпрыемства «Праны дом» імпартазамясціла дашырак з ралтонам і выпусціла лапшуху. Калі верыць вытворцу, беларуская локшына не паўтарае імпартных аналагаў і мае натуральны смак. У крамах можна будзе знайсці 5 відаў лапшухі.
Лукашэнкаўскі чырвоны крыж прыдумаў, як зарабляць грошы пасля спынення фінансавання ад міжнародных праграм. Фонд медыцынскай салідарнасці Беларусі апублікаваў ліст, які ў канцы студзеня кіраўніца мінскай арганізацыі чырвонага крыжа Раманія Зорына накіравала старшыні камітэта па ахове здароўя Мінгарвыканкама Ігору Юркевічу. Сутнасць ліста ў тым, што Зорына хоча, каб медыкі штогод пералічвалі ў беларускі чырвоны крыж 1% ад сярэднемесячнага заробку. Гэта нібыта і невялікая сума для аднаго доктара, але медыкаў у Беларусі дзясяткі тысяч. Нагадаем, што 1 снежня членства беларускай арганізацыі міжнароднай федэрацыі было прыпыненае. Гэта адбылося пасля таго, як беларускі чырвоны крыж адмовіўся зняць з пасады кіраўніка Дмітрия Шаўцова, які ездзіў на акупаваныя тэрыторыі Украіны і падтрымлівае вайну. Раней замежнае фінансаванне складала каля 60% ад бюджэту арганізацыі. Цяпер жа чырвоны крыж за сваёй прынцыповай пазіцыі гэтага пазбаўлены. Жыллёва-камунальная драма ў сям'і рыбака. Жыхар Івацевічаў засяліў у ванну сваёй кватэры 3 шчупакоў. У выніку гэта ператварылася ў тык-ток-серыял. Жонцы рыбака такое суседства прыйшлося не даспадобы. Яна ўсяляк спрабавала паўплываць на мужа. То высяляла рыбу рыбалоўную скрыню, то налівала ваду ў боты, каб сарваць чарговую рыбалку. Трэба сказаць, што ўвесь час сям'і даводзілася мыцца ў суседзяў. І калі ў звычайным рэжыме яны за месяц расходавалі каля 5 кубаметраў вады, то шчупакі намыліся на 40 кубаметраў. На відэа жанчына абураецца хобі свайго мужа і пагражае яму, што той адкажа за кожны куб вады, якая пайшла на ўтрыманне няпрошаных гасцей. Хуткая музычная дапамога. Мінскі доктар, які працуе на хуткай дапамозе, вядзе аккаунт у тык-току, дзе паказвае сваю працу. У пачатку года ён апублікаваў відэа, на якім грае на піяніне для пажылой пацыенткі, чакаючы, пакуль пачнуць дзейнічаць лекі. Ролік сабраў сотні тысяч праглядаў і мноства захопленых каментароў. Днямі доктара-блогера зноў выклікалі ў тую самую кватэру. Пацыентка на гэты раз папрасіла сыграць ёй шансон. Вось такія навіны. Ставьте свае лайки альбо дызлайки, пішыце каментары і абавязкова падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць. Ну і, канечне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.